Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – «Жывое сэрца». Адзін мой знаёмы любіў паўтараць «Паглядвайма ў неба». Я цяпер лепш разумею сэнс гэтых слоў. Мы з вамі пад ногі глядзім часцей, чым у нябёсы. Што можа дапамагчы? Ян Багаслоў у сваім пасланні сцвярджае, што вера ў Ісуса Хрыста не толькі ратуе нас ад зямнога, але і перамагае зямное. Жывая вера ў жывога Хрыста. Прыгадваю адзін выпадак. Ён адбыўся з нашай сям'ёй далёка ад дома. Мы замовілі начлег, прыехалі, апынуліся перад зачыненымі дзвярыма. Няма гаспадароў, тэлефон не адказвае. Што рабіць? Наша дачка сказала: «Тата, мама, мы ж вернікі, давайце маліцца». Мы памаліліся. Калі сказалі «Амен», убачылі аўтамабіль гаспадароў, якія прымалі нас на начлег. Господ той, хто з'яўляецца адказам на нашу веру. Хоць жыццё прымушае нас сумнявацца на кожным кроку. Біблійны прыклад – Ян Хрысціцель. Ён паслаў сваіх вучняў з турмы да Ісуса. Ці той ты, які павінен прыйсці, ці чакаць нам другога? І як адказаў Ісус? Паглядзі, што адбываецца там, дзе я прапаведую, дакранаюся, малюся. Ён прыйшоў, ён вучыў, ён дзейнічаў. Ян сведчыць пра яго. Хто перамагае свет, як не той, які верыць, што Ісус ёсць Сын Божы? Гэты ёсць Ісус Хрыстос, які прыйшоў вадою і крывёю і духам, не вадою толькі, а вадою і крывёю. І дух сведчыць пра яго, бо дух ёсць ісціна. Бо тры сведчаць на небе – Айцец, Слова і Святы Дух, і гэтыя тры адно. І тры сведчаць на зямлі – дух, вада і кроў, і гэтыя тры пра адно. Калі мы прымаем сведчанне людское, сведчанне Божае большае, бо гэта ёсць сведчанне Божае, якім Бог сведчыў пра Сына Свайго. Хто веруе ў Сына Божага, мае сведчанне ў самім сабе. Хто не веруе ў Бога, той робіць яго ілжывым, бо не верыць у сведчанне, якім Бог сведчыў пра Сына Свайго. Сведчанне гэтае ў тым, што Бог дараваў нам жыццё вечнае, і гэта жыццё ў Сыне Ягоным. Хто мае Сына, мае жыццё, а хто не мае Сына, не мае жыцця. Гэта напісаў вам я. Хто верыць у імя Сына Божага, каб вы ведалі, што вы, веруючы ў Сына Божага, маеце жыццё вечнае. Няпросты тэкст. Паспрабуем зрабіць яго зразумелым. Ян у першым сваім пасланні ў 5 раздзеле сцвярджае, што наш збаўца прыйшоў вадою і крывёю. Што гэта значыць? Ёсць розныя меркаванні. Першае – проста нараджэнне. Роды – гэта брудная справа, вада і кроў. Другое – смерць. На крыжы з раны Хрыста выцяклі вада і кроў. Трэцяе – вобразы, хрышчэнне і распяцце. Служэнне Хрыста пачалося з вады. Пасля хрышчэння на Ярдане ён стаў папулярным. Жыццё скончылася крывёй. Смерць – кульмінацыя служэння. Я падтрымліваю апошнюю думку. Сведка гэтаму – Дух Святы. Не толькі ў жыцці Хрыста, але і яго паслядоўнікаў. І гэта сведчанне самога Бога. Гісторыя жыцця і вучэння Хрыста сплялася жыццём яго вучняў. Ісус стаў для гэтага свету вытокам і вусцем. Кожны з апосталаў стаў рэчышчам, па якім рака праўды накіроўваецца ў свет. Наколькі сёння мы, як хрысціяне, набліжаем іншых людзей да вучэння Хрыста? Неяк я з сям'ёй быў у адным горадзе Беларусі. Першая паездка, запланаваны шпацыр. У нашай машыне сядзіць дзяўчына.
Яна з сям'і, якая нас прымала. Мы ў чаканні знаёмства з цікавымі будынкамі і мясцінамі. Не паспеў я спытаць, што табе падабаецца ў гэтым горадзе, яна адказала: «Не хачу тут жыць, мне падабаецца Брэст». Я пачуў, мякка кажучы, незадавальненне. Наша сяброўка не служыць рэкламай месцу свайго пражывання. Калі вы былі ў Гомелі ў палацы Румянцавых-Паскевічаў, то не абышлі ўвагай гарадскі парк і набярэжную. Месца прыцягвае як прыродай, так і архітэктурным ансамблем. Немагчыма мінуць праваслаўную царкву. Я звярнуў увагу на некаторыя рэчы. Па-першае, дзіцячая пляцоўка. Невялікая, але прадуманая. Па-другое, куток для маладых. Фотазона аформлена ў выглядзе 2 лебедзяў. Па-трэцяе, адкрыты доступ да звонаў. Дацягнуцца могуць не толькі дарослыя, але і дзеці. Я падумаў, якія малайцы. Наша хрысціянства павінна быць актуальным і прывабным. Калі мы прымаем сведчанне людское, сведчанне Божае большае, бо гэта ёсць сведчанне Божае, якім Бог сведчыў пра Сына свайго. Апостал Ян распавядае пра вялікія дзеі Божыя. Усё, што злучана з Ісусам, выходзіць за рамкі каноны. Яго хрышчэнне, служэнне, уплыў на сучаснае і будучае, сілы зла перад ім адыходзілі, а сведчанне хрысціцеля, айца, пілата, сотніка. Само існаванне царквы, якая расце і распаўсюджваецца, вялікі прыклад дзеяння Бога. Ян пытае сваіх чытачоў: «Прымаеце сведчанне чалавечае? Што перашкаджае вам прыняць сведчанне Божае?» Адказ просты – нявер'е. Хто верыць у Сына, у таго гэта сведчанне ў сэрцы. А што такое вера? Яна злучае ў сабе аб'ектыўнае і суб'ектыўнае. Калі хтосьці чуе: «Я ведаю яго», «Я чую яго», «Я размаўляю з ім», гэта значыць з Господам, гучыць як самападман. Пра што кажа Ян, калі выкарыстоўвае выраз «веруе ў»? Дарэчы, ён выкарыстоўвае ў Евангеліі больш за 40 разоў гэты выраз. І гэта не толькі верыць камусьці і ў кагосьці, а яшчэ ў нашым выпадку даручаць сябе Богу і спадзявацца на яго. Ян быццам кажа ўсім: гістарычны Ісус рэальны, ён важная частка майго ўнутранага жыцця, ён робіць маё сэрца жывым. Сведчанне гэтае ў тым, што Бог дараваў нам жыццё вечнае, і гэтае жыццё ў Сыне Ягоным. Хто мае Сына Божага, мае жыццё, хто не мае Сына Божага, не мае жыцця. Сутнасць сведчання і ў тым, што Бог зрабіў, і ў тым, што Ён сказаў. Адзін з каментатараў назваў гэтыя вершы самымі велічнымі вершамі Новага Запавету. Жыццё і Сын у камплекце. Дзякуючы Ісусу, Яго жыццю і словам, нам зразумелыя прынцыпы царства. Лепш зразумелы Господ, Яго жаданні і намеры. У гэтым кантэксце словы самога Хрыста набываюць глыбейшы сэнс. Я пастар, я шлях і праўда, я хлеб жыцця, я ў васкрэсенне, я дзверы. Гэта напісаў вам я, хто верыць у імя Сына Божага, каб вы ведалі, што вы, веруючы ў Сына Божага, таксама маеце жыццё вечнае. На пытанне «Вы жанатыя» можа быць толькі адзін адказ – так ці не. Ніхто не скажа «я не ўпэўнены». Вы ведаеце, 50 на 50. Так і з пытаннем жыцця вечнага. Яно ці ёсць, ці яго няма. Формула Яна простая. Верыш у Сына – маеш жыццё. Верыш у Сына – у цябе гэта сведчанне ў сэрцы. Ты без яго – мёртвае сэрца. Ты з ім – жывое сэрца. Вы, веруючы ў Сына Божага, маеце жыццё вечнае, паўтарае Ян. Сэнс хрысціянскага жыцця – жыццё вечнае і жыццё самога Господа. Калі мы ўваходзім у гэтыя дзверы, усё змяняецца – мысленне, светапогляд, сэрца. Нядаўна мы выйшлі на сувязь з сябрамі. Даўно знаёмыя, вучыліся і жылі разам. Жанчыне за 60, букет хваробаў. Муж пастар, але яна практычна не бывае ў царкве. Падчас ковіда ледзь не памерла. Цяжка хадзіць. Але яна веруючы чалавек. Яна верыць у Хрыста,
любіць яго і не баіцца смерці. У яе сэрцы ёсць надзея на лепшае. Чаму? Ёсць Христос, а значыць, жыццё вечнае. Як жа цудоўна, калі Христос жывы. Сэрца жывое. Мы жывыя для лепшага сучаснага і будучага. Давайте друг друга любить, обиды прощать и ошибки. Давайте друг друга любить Христовой любовью святой. Давайте друг другу дарить и нежно свою и улыбки. О них забываем порой своей безразличной душой. Нежное сердце, какое ты сердце, скажи же нам нежно, скажи, что в лютый мороз позволяет нам греться. Ответы в душе напиши. Нежное сердце, какое ты сердце, скажи же нам нежно, скажи, что в лютый мороз позволяет нам греться. Ответы в душе напиши. Давайте друг друга любить, ведь в том наша радость и счастье. Печали нам надо забыть, чтоб вновь возвратилось участие. Ты вспомни о доме родном, на битву направленный воин, и сердце твое пусть огнем согреет Иисус дорогой. Нежное сердце, какое ты сердце, скажи же нам нежно, скажи, что в лютый мороз позволяет нам греться. Ответы в душе напиши. Нежное сердце, какое ты сердце, скажи же нам нежно, скажи, что в лютый мороз позволяет нам греться. Ответы в душе напиши. Нежное сердце, какое ты сердце, скажи же нам нежно, скажи, что в лютый мороз позволяет нам греться. Ответы в душе напиши. Нежное сердце, какое ты сердце, скажи же нам нежно, скажи, что в лютый мороз позволяет нам греться. Ответы в душе напиши. Напиши. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.